Як экс-гулец зборнай Беларусі па футболе трапіў у ЛТП. Былы трэнер зборнай Украіны па гімнастыцы тайком пераехаў у Беларусь і зараз трэніруе ўжо тут. А Алексей Шпілеўскі паставіў хейтараў на месца. Гэта YouTube канал Часнок, мяне зовут Ярослав Пісаренко. Вітанкі ўсім. Ну што, рушым наперад. Арына Сабаленко ўсё ж такі чэмпіёнка Індіан Уэлса. Толькі з трэцяй спробы, бо дагэтуль беларуская тэнісістка двойчы прайгравала ў галоўным матчы турніра. І вось гэты ўжо трэці фінал быў сапраўды вельмі крутым. Сабаленко гуляла супраць Елены Рыбакінай. І забраць матч змагла толькі на тайбрэйке. Гэта пры тым, што на корце тэмпература была плюс 35 градусаў. Была шалёная спякота, я проста памірала ў тайбрэйку, але я таксама бачыла, што яна таксама не ў лепшай форме. Таму я пастаралася выкласціся на ўсе 100, практычна дайшоўшы да мяжы. Я вельмі рада, што ў тых апошніх 3 ачках матча мне ўдалося паказаць сапраўды добры тэніс і атрымаць перамогу. Ну і ў гэты раз размоў пра тое, што там палка страляе раз у год, ужо не было. Наадварот, Сабаленко рэспектавала сваёй суперніцы. Ну, то бок перамагаць беларуска ўмее, а вось прайграваць не заўсёды. Ну, у сэнсе спартовай кар'еры, напэўна, гэта не так уж і дрэнна. Ну і азначаем, што кадравыя перабудовы ў беларускім тэнісе сходу паўплывалі пазітыўна. Я про тое, што ў Беларусі новы кіраўнік федэрацыі тэніса. Ладно, гэта нават у якасці мета-іроніі выглядае так сабе. Дарэчы, даўно Лукашенко не віншаваў Сабаленку, і вось якраз гэты дзень. У тэлеграм-канале Пул Первого было апублікавана, што Лукашенко направіў сваі віншаванні. Цікава, як гэта адбываецца тэхнічна, куды ён віншаванні гэтыя направляе. Па факсе, ці поштай, ці на асабісты нумар Сабаленкі. Таксама павіншаваў Сабаленку і Віктор Лукашенко. Ну, пачакаем, можа, крыху пазней будуць віншаванні ад Мікалая і Дмітрия Лукашенак. Тут яшчэ такая навіна цікавая пад'ехала. Радзькоў пабіўся з Брэсанам. Як вам такі загаловак? Навіна выглядае так, быццам зараз тут пойдуць рэтра-кадры з беларускага футбола. Але не, гэта хакей. Сын футбольнага трэнера Артёма Радзькова, Арсеній, ён хакейны брамнік, у юніорскай лізе Квебека пабіўся з Оуэнам Брэсанам, таксама брамнікам, толькі іншай каманды. Той рэдкі момант, калі хакейныя праспекты вымушаюць узгадаць футбольных легенд. Ну, то такое, давайте далей. Вельмі цікавая сітуацыя адбылася ў гімнастыцы. Віцэ-прэзідэнт Украінскай федэрацыі гімнастыкі Стэла Захарова паведаміла, што старшы трэнер зборнай Украіны па спартовай гімнастыцы Вячеслав Лаўрухін пераехаў у Беларусь. Вось некалькі цытат той самой Захаровой. Он был старшим тренером сборной. Федерация делала все возможное и невозможное, чтобы его рекомендовать на эту должность. И ни в коем случае не потерять одного из ведущих тренеров и дать ему возможность работать. Но Лаврухин уехал в страну-агрессорку, и я осуждаю это. Ну и вось далей яна нібыта падкрэслівае, што галоўнай мэтай, чаму Лаврухин з'ехаў, стали гроши. У нас нет законов, чтобы удержать тренеров. Мы не можем этого сделать. У нас не созданы условия, в которых было бы комфортно работать тренером с достойной зарплатой. А если есть тренер, который хочет приносить результаты, но сидит на зарплате в 20 тысяч, то простите. Когда ему предложили 5000 евро, кем он должен быть? И цікавостка ў тым, што сам той Лаўрухін ужо уладкаваўся працаваць у Беларусі. І там тая ж пазіцыя, якая ў яго была ва Украіне. Старший тренер, толькі ўжо ў зборнай Беларусі. Вот что сам Лаврухин про это кажа. Здесь меня уважают, ценят и любят, начиная от министра и заканчивая спортсменами. И дело не в деньгах, а здесь зарплата, конечно, больше. В Украине я был никем, и об меня вытирали ноги. Наконт прычын для пераезду тренер шмат рассказывал про нейкую унутраную барацьбу ва украінскай гімнастыцы. І вось, маўляў, гэтыя унутраныя справы замінаюць развіццю гімнастыкі ўвогуле ў Украіне. Карацей, мув вельмі цікавы. Ведаеце, узгадаў адзін анекдот, які мне расказваў мой ужо пакойны дзядзька, які жыў ва Украіне. Дажыліся я ў выпусках рассказываю анекдоты. Ну, окей, карацей. На мяжы Украіны і Беларусі жыў сабака на украінскім баку. Ён быў вельмі худы, жыццё было даволі цяжкім. І тут ён падыходзіць да некага чалавека і там вось кажа: "Так, тут сабака размаўляе, вось такі элемент фэнтэзі". Ну і вось сабака кажа: "Чалавек, перавязі мяне ў Беларусь, ну вельмі мне тут жыць складана". Той перавёз. Мінула некалькі месяцаў, той же самы чалавек едзе з Беларусі ва Украіну, і да яго падыходзіць той же самы сабака. Толькі ён ужо акруглеў, выглядае такім сытым. І сабака кажа: "А можаш мяне назад завесці?" Чалавек пытае: "А чаму? Бачна, што тут табе лепей, он як ад'еўся". Ну, ад'есца-то ад'еўся, з гэтым сапраўды ўсё добра. Але, блин, гаўкаць не даюць. Ну, карацей, вяртаючыся да вось гэтага пераезду трэнера, ну, мне падаецца, такого яшчэ не было. Сам жа трэнер расказвае, што пераехаў у Беларусь 7 студзеня і на наступны дзень ужо пачаў працаваць. То бок, беларуская гімнастыка яго проста заханціла. Вось для каго
сапраўды межаў не існуе. Давайте яшчэ некалькі цытат Вячеслава Лаўрухіна, як украінец, які толькі пераехаў у Беларусь, бачыць беларускае грамадства. Я скажу так, люди, с которыми я здесь общаюсь, разные, и очень многие из них не любят Россию, а в определенной степени ненавидят. Это, конечно, может быть связано с бытовыми историями. Раньше, как говорили, все закупались в Западной Европе, а теперь закупаются здесь, в Беларуси. Поэтому цены на недвижимость подскочили и так далее. Цікавая заувага. Мне падавалася раней, што вось гэтая нелюбоў беларусаў да России існуе толькі там у трэце, а не на бытовым узроўне. А вось бачыце, не. И яшчэ. В целом и отношение к местному режиму разное, очень много разных мнений. Я не считаю их врагами, возможно, у других какое-то другое отношение. Я уже давно живу в этом мире и много знаю. Вот раньше все дружили, а потом вдруг стали врагами. Никто не задавался вопросом, почему это произошло, что изменилось в людях. Цікавая заувага, даволі пространная. І вось якая выбудоўваецца гісторыя. Украінскі трэнер, на хвіліну гэта заслужаны трэнер, узнагароджаны медалём за труд і доблесць, пераязджае ў Беларусь, бо ва Ўкраіне яго не паважаюць і гэтак далей, а ў Беларусі вось добра сустрэлі. Што думаем? Я крыху размаўляў з людзьмі, якія лепей валодаюць кантэкстам. Ну, там ва украінскай гімнастыцы нібы свая мафія існуе, і не проста так лепшыя спартсмены украінскія выбіраюць выступаць за іншыя краіны. Правда, вось гэтая фраза, што там міністр спорта Беларусі нібыта там паважае кагосьці. Блин, ну такое. Паглядзім, як будзе гэтая гісторыя ўся развівацца. Пішыце свае думкі ў каментарах, калі вы з Украіны і, можа, ведаеце нейкія нюансы і кантэкст, будзе асабліва цікава пачытаць. Ну вось тут все песочылі Алексея Шпілеўскага, яго па РНН. Падлічвалі серыі з паразак, а той даў вельмі моцны адрэзак з камандай. Пасля паўзы ў чэмпіянаце Расіі у па РНН 2 перамогі ў 3 гульнях. А калі казаць пра 5 апошніх матчах у РПЛ, то ўвогуле 4 перамогі з 5. Каманда ўсё яшчэ ў зоне стыкавых матчаў, але да захавання ўжо рукой падаць. 1-2 ачка і вось табе ўжо 10-е месца. І неяк нават каментатары на спорце крыху змяніліся. Алексей Николаевич, так держать! В начале сезона над ним издевались все, кому не лень, а мужик вывез, и сейчас команда очень неплохо смотрится. Оказался очень даже хорошим тренером. Показывает достойный футбол и гнет свою линию. В более богатом клубе может хороший результат показать. В целом НН стал играть в футбол, а это уже работа тренера. Ну, карацей, сапраўды здолеў зламаць Шпілеўскі вельмі негатыўны тренд. Ці сапраўды зможа захаваць каманду ў РПЛ? Што думаеце? Зараз, можа, найлепшы для гэтага час, бо хейтары крыху замоўклі, і я таксама. Бо калі шчыра, ну не верыў я ў тое, што па РНН для Шпілеўскага гэта добрая ідэя. Я і дагэтуль не верыў, проста канстатуем факт, трэнер здолеў даць вельмі крутую серыю. Дарэчы, на канале вы можете паглядзець меркаванне Геннадзія Туміловіча наконт Шпілеўскага і яго расійскага этапа кар'еры. А вось Ігора Кавалевіча паклікалі да сілавікоў. Яшчэ пасля таго здарэння, калі ў Брэсце трэнер знянацку вырашыў расказаць суддзям усё, што пра іх думае. І ў сваёй манеры, з цытатамі кшталту міністэрскіх подстилки и так далей. Пакуль справа ідзе толькі пра тлумачэнне таго эпізода ў міліцыі. Але пішуць, што калі сілавікі прызнаюць Кавалевіча вінаватым, яму можа пагражаць штраф ад 10 до 200 базавых велічыняў, альбо грамадскія працы ці адміністрацыйны арышт. Ось такія вось справы. Брытанскі лыжнік Габрыэль Глетхер на Кубку Света ў Холменколліне выдаў проста феерычны заезд на 50 кіламетраў. Падчас гонкі спартсмену прапаноўвалі алкаголь, і той нікому не адмаўляў, вось так пад'язджаў да людзей і браў, што даюць. Яго цытата. Там былі і піва, і моцны алкаголь, прапаноўвалі нават вадкасць для паласкання рта. Потым мяне вырвала. Гэта быў вельмі вясёлы досвед, атмасфера ў Холменколліне пар'яцкая. Ну, то бок, нібы лыжы ўжо больш падобныя на біатлон. Толькі вось гэтыя паўзы робяцца не для таго, каб страляць, а для таго, каб страляць алкаголь у гледачоў. І думаю, канкрэтна ў гэтай дысцыпліне брытанец абскакаў усіх. Думаю, ніводнага штрафнога кола не зарабіў. Вынік гонкі такі: 10-12 банак піва, 5-6 шотаў і больш за 20 хвілін адставання ад пераможцы. Але хто там будзе такія дробязі падлічваць? Канешне, ў беларускім спорце хапала гісторый, звязаных з алкаголем. Все мы чулі гэтыя байкі, як там умоўныя футбалісты ўжывалі піўко, а пасля выходзілі на поле і давалі вынікі. Але тут варта падкрэсліць, што гісторыі такія далёка не заўсёды скончваюцца хэпі-эндам. І зараз гісторыя пра тое, як былы гулец зборнай Беларусі па футболе апынуўся ў ЛТП. Размова пра братоў Макоўскіх, Міхаіла і Владзіміра. У свой час яны былі вельмі перспектыўнымі. Проста вось паглядзіце, як складаўся іх футбольны лёс. У 16 гадоў яны ўжо гулялі за аснову маладзечных. Гэта каманда серадняк тагошняга чэмпіянату Беларусі. Пасля іх падпісвае мінскае Дынамо.
это ўжо галоўная сіла белфутбола таго часу. У 96-м годзе Владзіміра прызналі лепшым гульцом краіны, яго брат таксама заўсёды на віду. Далей абодва едуць у кіеўскае Дынама, тое самае Дынама з Шаўчэнкам, Рыбровым, Белькевічам, Хацкевічам. А пасля ўсё для макоўскіх пайшло рэзка ўніз. Было шмат гісторый, як браты ставілі рэкорды, калі хацелі на дваіх выпіць 56 бутэлек піва, як іх выгналі з Ворсклы за тое, што так упіліся на зборах, што на трэніроўцы не маглі проста стаіць на нагах. І ўжо пасля іх гульнявой кар'еры Владзімір Макоўскі атрымаў пажыццёвую дыскваліфікацыю ад футбола за датычнасць да дамоўных матчаў у трэнерскім складзе Іслачы. Міхаіл Макоўскі спрабаваў трэніраваць роднае Маладзечна, але быў звольнены праз 3 дні, бо прыйшоў п'яным на сустрэчу з заўзятарамі. І вось высветлілася, што той самы Міхаіл амаль увесь 25-й год правёў у ЛТП. Гэта лячэбна-трудовы профілакторый, куды накіроўваюць нейкіх там асацыяльных элементаў, якія, напрыклад, маюць праблемы з алкаголем. Што кажа на гэты конт сам Михаил? Ну да, правда, посидел. Что я тут нового могу рассказать? Как там дела обстоят? Ну так, почитайте, что в интернете пишут, хотя в интернете уже нифига не пишут. Надо там побывать, чтобы знать, как это. Усяго экс-футболисту присудили 1 год ЛТП. Але ён вышел раней. Вышел Паудок, молодеческий металлург, который собирается выступать в чемпионате области по футзалу, написал гарантийное письмо, что я больше не буду нарушать закон. Сейчас живу в Молодечно, надо восстановить силы. Там в ЛТП морально сильно убивают. Нагодой для отправки на ЛТП стали шматлікія затрыманні ў нецвярозым відзе. Макоўскі рассказывае, что вось там у ЛТП ён быў бескаштоўнай працоўнай сілы, ездзіў па калхозах і прадпрыемствах. Вельмі і вельмі сумная гісторыя. Абодва браты мелі велізарныя перспектывы, але праз злоўжыванне алкаголем прыйшлі да таго, вось да чаго прыйшлі. Фух, такія вось навіны. Дзякуй за тое, што паглядзелі гэтае відэа. Лайкі, каментары, падпіскі, гэта ўсё вельмі крута. Ну і разам тут з вами на канале будзем чакаць добрых навін. Пакуль!